Расія не хоча прызнаваць, што беларусы на баку Украіны. 5 гадоў з арышту Міколы Статкевіча. Апошні дзень каляндарнай вясны і што прынясе нам 1 чэрвеня. Пра гэта не толькі ў аб'ектыве. З вамі Віталд Ціўчык. Вітаю, шаноўнае спадарства, і запрашаю на галоўнае выданне навінаў. Москва не хоча вызваляць з палону беларусаў, якія ваявалі на баку Украіны. Пра гэта распавёў Уладзімір Зеленскі. Прэзідэнт Украіны заявіў, нават падчас абмену палоннымі Расія паводзіцца несумленна. Згадаў Уладзімір Зеленскі і пра беларускіх палітвязняў. Андрэй Сульжыц падрабязней. Расія мэтанакіравана ўжывае ўзятых у палон замежных добраахвотнікаў як інструмент палітычнага ціску. Пра гэта заявіў Уладзімір Зеленскі падчас сустрэчы з журналістамі. Паводле прэзідэнта Украіны не хочуць расейцы абменьваць у тым ліку і беларусаў. Яны не хочуць абменьваць грамадзянаў Беларусі, што цікава, аддаваць нам грамадзянаў Беларусі, якія былі на нашым баку. Ці нават, напрыклад, беларускіх палітвязняў. Нават не ідзе гаворка пра вайну. Яны не хочуць прызнаваць, што беларусы на баку Украіны. Зеленскі дадаў, Расія хоча праз гэтых людзей уплываць на адносіны з іхнымі краінамі, каб дасягаць уласных інтарэсаў, дамагацца вызвалення сваіх спецагентаў ці ўздзейнічаць на ўрады краінаў паходжання палонных. Расіі тут няма вялікай патрэбы мяняць менавіта беларусаў, тым больш, што гэта больш цікавая гісторыя, яе, калі што, можна і Медына прадаць, а можа Лукашэнку аддаць, калі што. Карацей, больш рэдкі тавар можна прытрымаць, а, вядома, Украіна ўсё роўна, ў першую чаргу, лагічна мае быць зацікаўлена ў сваіх грамадзян. Вызначыць дакладную колькасць беларускіх добраахвотнікаў у расійскім палоне складана, кажа Вадзім Кабанчук. Дакладна пра 2 хлопцаў з палка Каліновскага, якія патрапілі в палон улетку 22-го года под Лисичанском. И на сённяшні час гэта адзіная інфармацыя па вайсковапалонных беларусаў, якія з'яўляюцца жаўнерамі ЗСУ. У сваю чаргу офіс Святланы Ціхановскай звяртае ўвагу на магчымы абмен беларускіх палітвязняў, якія застаюцца за кратамі за падтрыманне Украіны, на расійскіх вайскоўцаў, якія трапілі ў палон. Размову пра гэта вялі з дэпутатамі Верхоўнай Рады Украіны. Адпаведныя лісты падалі ў афіцыйныя органы гэтай краіны. Там спіс больш 100 чалавек. Все гэтыя людзі звязаны тым ці іншым чынам з дапамогай для Украины с початку полномасштабной агрессии с 22-го года. Там есть и рейковые партизаны, и те, кто выходили на антивоенные акции, и те, кто оказывал іншую дапамогу. На сёння адказ прыйшоў ад офісу правоў чалавека Верхоўнай Рады. Там салідарнасць з беларускімі дэмакратычнымі сіламі, аднак паўнамоцтвы гэтага органу распаўсюджваюцца толькі на тэрыторыю Украіны. Гіпатэтычна такі абмен абсалютна магчымы. І калі Украіна хоча быць моцнай, ёй вельмі важна паслаць сігнал, што хто б дзе б у свеце не уступіўся за Украіну, Украіна будзе гатовая уступіцца за іх. Каб беларускія рэйкавыя партызаны не думалі, што іх проста кінуць у турму з прастрэльнымі каленямі і на тым будуць сядзець бясконца. А наадварот, каб кожны ведаў, што калі ён нешта робіць дзеля Украіны, то Украіна будзе за яго ваяваць і яго вызваліць і даможацца гэтага. Пакуль жа і Менск, і Масква працягваюць ігнараваць заклікі да абмену, а беларускія добраахвотнікі і палітвязні застаюцца закладнікамі. Андрэй Сульжыц, Белсат. Першы дзень лета – дзень абароны дзяцей. А яшчэ 1 чэрвеня прынясе шэраг зменаў для беларусаў. Сярод іншага вырастуць кошты на камунальныя паслугі больш як на 10%. Пра гэтыя і іншыя новаўвядзенні ведае мая калега Наста Печанькова. З чэрвеня жыроўкі беларусаў пацяжэюць амаль на 4 рублі. Вырастуць тарыфы на ацяпленне і падагрэў вады. Гэта ўжо другое павышэнне камунальных плацяжоў за год. Першае адбылося ў студзені. Тады прыбаўка склала 17,5 рублёў. Как может дешеветь что-то, если все в мире дорожает? Ну, как бы, если строить атомную электростанцию, которая вырабатывает электричество, то, как бы, немножко, мне кажется... Атомную электростанцию, да, построили, но что ее построили за кредиты российские, которые надо отдавать. На лета ўлады плануюць пераглядаць кошты ўдвая часцей, раз на 3 месяцы.
Пабудаваць жытло з дапамогай дзяржавы будзе складаней. Гэта вынікае з указу нумар 95, які напярэдадні падпісаў Лукашенко. Беларусам перастануць выдаваць ільготныя крэдыты на долевае будаўніцтва. Такая форма крэдытавання захаваецца на куплю ўжо гатовых кватэраў у шматпавярховіках, пабудаваных выключна на дзяржаўную замову. Таксама ў дакуменце вызначаныя 17 катэгорый грамадзянаў, якія могуць атрымаць аднаразовую субсідыю на куплю ці будаўніцтва жытла. Акрамя малазабяспечаных, людзей з інваліднасцю і дзяцей-сіротаў гэтае права атрымаюць вайскоўцы, пракуроры ды суддзі. З 2 чэрвеня Беларусьбанк пачне браць камісію за адкрыццё валютных рахункаў у доларах і еўрах. Калі з рэзідэнтаў возьмуць 100 беларускіх рублёў, то замежнікі мусяць заплаціць удвая болей. Пры гэтым, калі ў асобы ўжо ёсць іншы рахунак у гэтым самым банку, кошт адкрыцця валютнага складзе ўсяго 20 беларускіх рублёў. Мы патэлефанавалі ў Беларусьбанк і запыталі, ці магчыма будзе скарыстацца валютным рахункам пры наяўнасці карткі за мяжою. Наш банк не ограничивает пропаганды без обращения клиентов. Клиенты не обращаются о том, что карты не работают. В Российской Федерации я не смогу расплатиться картой Беларусьбанка, верно? Карточкой Visa и MasterCard не сможете. Карты там не работают, наши Visa, MasterCard. Карточка Белкарт, как правило, в России работает. Добрая навіна для курцоў. Традыцыйнага падвышэння кошту на цыгарету ў чэрвені не будзе. Гэта датычыць як айчыннай, так і імпартнай прадукцыі. Раней тытунёвыя вырабы стабільна даражэлі на некалькі капеек штомесяц. І ўсё праз тое, што беларускія вытворцы і дастаўнікі цыгаретаў маюць магчымасць сістэматычна пераглядаць кошт сваёй прадукцыі. Сезон адпачынку распачаўся. Беларусам прапаноўваюць новыя напрамкі, у тым ліку ў спрэчныя рэгіёны. Гэтак з Менску пачне курсаваць аўтобус у самаабвешчаную Абхазію. Першы маршрут запланаваны на 26 чэрвеня. Пазней аўтобусы будуць адпраўляцца раз на 4 дні. Праўда, ёсць адно але. За 345 рублёў аўтобусы давязуць турысту да КПП ПСУ. А вось да неабходнага месца ў Абхазіі пасажырам прыйдзецца дабірацца самастойна. Пасля такой паездкі ў беларусаў могуць узнікнуць праблемы з уездам у Грузію, паводле заканадаўства якой Абхазія лічыцца акупаваную тэрыторыяй. За яе наведванне пагражае штраф ці нават пазбаўленне волі тэрмінам да 14 гадоў. Настя Печенькова, Белсат. Сёння роўна 5 гадоў з моманту, як рэжым чарговы раз забраў свабоду ў легендарнага афіцэра, палітыка, грамадскага дзеяча Міколы Статкевіча. Больш за 800 дзён ад яго няма ніякіх вестак пра асобу і барацьбу лідара беларускай апазіцыі Уладзіслаў Корсак. Роўна 5 гадоў таму затрымалі палітыка Міколу Статкевіча проста на шляху да пікету Святланы Ціханаўскай у Менску. Беларускі пратэст, які выспяваў і паўнавартасна выбухнуў ужо менш чым праз 3 месяцы, застаўся без аднаго з самых прынцыповых і рашучых палітыкаў у найноўшай гісторыі Беларусі. Былы вайсковец, падпалкоўнік, кандыдат тэхнічных навук Мікола Статкевіч арганізоўваў прабеларускія і антылукашэнкаўскія акцыі з 1990-х гадоў. Грамада, партыя, якую ён кіраваў, зайшла на плошчу незалежнасці ў Менску, дзе адбывалася камуністычная акцыя ці лукашэнкаўская акцыя. Так? Мы уліліся ў шэрагі гэтых камуністаў і пацягнулі палову іх за сабой. Зрабілі кола па плошчы незалежнасці і фактычна разбілі вось гэтую афіцыйную акцыю. Вось такім чалавекам і як бы праяўляў сябе тады ў 90-е гады Мікола Статкевіч. Мікола Статкевіч неаднаразова цярпеў за сваю грамадска-палітычную актыўнасць. Быў кандыдатам на прэзідэнцкіх выбарах 2010 года, пасля чаго амаль 5 гадоў правёў у калоніі. У 2017-м быў ідэйным наткняльнікам і адным з арганізатараў антыдармаедскіх пратэстаў. Асоба, якая была лідарам у самыя змрочныя часы. Ну, то бок, тады, калі ў Беларусі мала хто выходзіў на вулічныя пратэсты, Мікола Статкевіч быў здольны выцягнуць людзей на вуліцу, альбо выкарыстаць нейкі спантанны, натуральны пратэст, які адбываўся ў Беларусі. У 2020-м Статкевіч выразна падтрымаў імкненне беларусаў да пераменаў. Спрабаваў вылучыцца на прэзідэнцтва, атрымаў адмову лукашэнкаўскага ЦВК. Удзелу ў кампаніі, аднак, не спыніў. Если бы он остался на свободе, то, возможно, возникло то, чего не хватало протестом 2020 года, некоторой централизации. Человек, который смог бы взять на себя ответственность за происходящее.
Спадарамі колу абвінавацілі паводле крымінальнага артыкулу ў арганізацыі масавых беспарадкаў. У выніку ён зрабіўся фігурантам так званай справы Ціханаўскага, у межах якой да вялізных тэрмінаў прысудзілі агулам 6 чалавек. У снежні 2021-га прагучаў прысуд і Статкевічу 14 гадоў калоніі. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» да палізняволенага перыядычна прымянялі меры спагнання, вымовы, змяшчэнне ў штрафны изолятор, пазбаўленне перадачаў. А 9 лютага 2023 года жонка спадара Міколы Марына Адамович атрымала ад мужа апошні на гэты момант ліст. У 2024-м памёр бацька спадара Міколы Віктор Статкевіч. Палітвязня і ягоных сваякоў катуюць праз рэжым інкамунікада, поўнае пазбаўленне любых контактаў. Всего он провел за решеткой 13 лет из своей жизни. Для меня однозначно одно, что они пытаются сломать Николая, но я видел его в совершенно разных жизненных ситуациях. Это человек действительно с несокрушимой силой воли, это человек очень мужественный. Лукашенко боится Статкевича, упэўнены евродепутат Пятра Саўштравічус. Боится людей, якія змагаюцца доўга, устойліва, рызыкуюць сваім жыццём, добром і здароўем. Менавіта таму легенда беларускага супраціву Мікола Статкевич намінаваны сёлета на Нобелеўскую прэмію міру. Уладзіслаў Корсак, Белсад. 31 траўня ў свеце адзначаюць дзень без тытуню. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя, штогод ад хваробаў, выкліканых паленнем, у свеце паміраюць каля 8 мільёнаў чалавек. Прычым амаль 1,5 мільёна гэта ахвяры пасіўнага палення. У нашай краіне, паводле Міністэрства аховы здароўя, рэгулярна паляць цяпер каля 30% дарослага насельніцтва. Амаль кожны другі мужчына і 16% жанчын. Прычым апошні паказнік штогод павялічваецца. У ведамстве зазначаюць, што паленне папяросаў значна скарацілася сярод падлеткаў у веку 13-15 гадоў. Аднак на змену традыцыйным цыгарэтам прыйшлі вейпы, якія таксама шкодзяць здароўю. Расейцы працягваюць наступ у Запарожскай вобласці і сканцэнтравалі высілкі на памежжы Сумшчыны. Пра гэта паведаміў галоўнакамандуючы ЗСУ генерал Александр Сырскі, прэзентуючы даклад за травень. Тым часам у Сумскай вобласці абвясцілі абавязковую эвакуацыю яшчэ 11 населеных пунктаў. Агулам у гэтым спісе ўжо 213 паселішчаў. Мінулай ноччу агрэсары зноў абстралялі ўкраіну з паветра. У прыватнасці ў Славянску Донецкай вобласці расійская авіабомба трапіла ў прыватны сектар, параненыя 2 чалавекі, пашкоджаныя 32 дамы. На Харкаўшчыне раніцай расійскія авіабомбы паранілі 7 чалавек. У Сумскай вобласці расійскія дроны пацэлілі ў ферму, сотні жывёлінаў загінулі, знішчаныя дзясяткі тысяч тоннаў зерня. Агулам за мінулую ноч Расія выпусціла па ўкраіне 114 дронаў і ракетаў, з чаго украінцам удалося збіць 72 сродкі паветранага нападу. Матч года ў еўрапейскім футболе. Меней чым праз 3 гадзіны ў Мюнхене распачнецца фінал Лігі чэмпіёнаў УЕФА. У галоўным двубоі самага прэстыжнага клубнага турніру кантыненту сустрэнуцца французскі Парі Сен-Жермен ды італьянскі Гінтер. На думку букмекераў, фаварыт фіналу французскі клуб, які ўжо заваяваў сёлета ўсе магчымыя ўнутраныя трафеі. Маладая каманда трэнера Луіса Энрыке слаба стартавала ў групавым раўндзе турніру, з цяжкасцю патрапіўшы ў плэй-офф. Аднак у накаунт-раўндзе не пакінула шансаў англійскім Ліверпулю, Астон Вілле і Арсеналу. Фінал у Мюнхене будзе другім у гісторыі клубу. 5 гадоў таму парыжане заступілі ў галоўным двубоі Баварыі, якраз з гэтага нямецкага гораду. Калі шчыра, моя найбольшая мотивация увайсці ў гісторыю Парыжу, прынесці неймаверную радасць краіне, гораду, клубу з такімі высокімі стандартамі і быць першым, хто гэта зрабіў. Гэта нешта выключнае, што мяне найбольш матывуе. Мы аддамо ўсё магчымае і нават больш, каб прынесці гэтую радасць нашым фанатам. Для Інтэру гэта другі фінал за 3 сезоны. На ўнутранай арэне міланцы сёлета не могуць пахваліцца поспехамі. Каманда Сімеона Інзагі саступіла чэмпіёнскі тытул Напалі. Аднак на карысць італьянскага клубу можа згуляць
найбольшы досвед гульцоў. У паўфінале міланцы, праявіўшы характар, прайшлі аднаго з фаварытаў турніру – Барселону. Агулам раней Інтер тройчы станавіўся пераможцам Лігі чэмпіёнаў. Магу сказаць толькі, што гэтая каманда за гэтыя 4 гады майго жыцця аддала так шмат перамагалі, часам саступалі, як гэта часта бывае ў футболе. Але на маю думку, мы заўсёды выкладваліся на поле напоўніцу, ад гульцоў да трэнерскага штабу і да нашых заўзятараў. Таму мы вельмі ганарымся тым, што прадстаўляем Інтер, і мы зробім гэта зноў у апошнім акце фіналу Лігі чэмпіёнаў, спаборніцтва, у якім я марыў згуляць у дзяцінстве. Судзіць фінальны двубой прызначылі румынскую брыгаду арбітраў пад кіраўніцтвам Іштвана Ковача. Александр Баразенко, Белсат. Такія былі навіны ў аб'ектыве. Калі для вас гэта бяспечна, стаўце ўпадабанні пад нашым відэа ў Ютубе. А зараз давайце зазірнем на наш сайт і ў сацыяльныя сеткі Белсат онлайн. Вашай увазе. Ні сораму, ні годнасці. Лукашэнкаўская прапаганда плюе на дыпламатычныя нормы і на законы. На дзяржаўным тэлеканале ОНТ выйшаў сюжэт, у якім распавядаюць пра тое, як лукашэнкаўскія спецслужбы сочаць за працаўнікамі амбасады Нямецчыны. Прапагандыст Ігар Тур паказвае фота і відэа сустрэчы двух прадстаўнікоў амбасады з былым галоўным рэдактарам «Народнай волі» Іосіфам Сярэдзічам. Прычыною такой аперацыі супраць замежных дыпламатаў Тур называе нібыта замову з боку амбасады матэрыялаў пра Нямецчыну ў шэрагу беларускіх рэгіянальных медыяў, у тым ліку прызнаных экстрэмісцкімі. Прапагандыст прызнае, што ў большасці выпадкаў нямецкія дыпламаты не парушылі нават цяперашняга лукашэнкаўскага заканадаўства. Аднак дадае, што ў Беларусі цяпер пануе дыктатура і прытрымлівацца дэмакратычных нормаў рэжым не плануе. Такая аперацыя КДБ і прапагандыстаў супраць нямецкай амбасады супярэчыць не толькі дыпламатычным нормам, але і загадам Лукашэнкі, кажа былы дыпламат Валер Кавалеўскі. Гэта не ў інтарэсах Беларусі, але гэта адназначна ў інтарэсах Расіі. Бачыць, каб адлегласць паміж Беларусю і Еўропай павялічвалася, каб аслабляліся двухбаковыя сувязі. Наколькі нават у такіх тактычных пытаннях Крэмль уплывае на пазіцыю рэжыму Лукашэнкі, гэта іншае пытанне. Чаму інфармацыйная атака распачалася цяпер і менавіта супраць нямецкіх дыпламатаў, чытайце ў артыкуле Макара Мыша на нашым сайце belsat.eu. Выбараў і так няма, але нават іх імітацыю могуць скасаваць. Прынамсі, такую прапанову агучыў сакратар камуністычнай партыі і былы кандыдат спойлер Сергей Саранкоў. Маўляў, прэзідэнта трэба абіраць, прызначаць праз так званы ўсебеларускі народны сход. З якой прычыны камуніст запрапанаваў такую ідэю і ці пойдуць цяперашнія ўлады шляхам СССР ці Кітаю, высвятлялі мае калегі з рэдакцыі сайту. Высоўваючы такую прапанову, Саранкоў, як і іншыя чыноўнікі і прапагандысты, проста спрабуе адгадаць жаданні Лукашэнкі, мяркуе палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч. Лукашенко яшчэ ў 2022 годзе шкадаваў, што ў Канстытуцыю не ўнеслі норму аб выбарах прэзідэнта на УНС. Аднак у бліжэйшай перспектыве такі варыянт не разглядаецца, дадае эксперт. Гэта патрабуе зменаў у Канстытуцыю, а значыць новага рэферэндуму. І гэта не адзіная хіба. Праблема ў тым, што чалавек, выбраны на ўсебеларускім народным сходзе, будзе мець зусім іншую легітымнасць, чым прэзідэнт, выбраны ўсенародна. І гэта разумеюць усе, і грамадства, і эліта. І будзе адпаведнае стаўленне да яго чынавенства. Чаму Лукашенко не гатовы адмовіцца ад імітацыі ўсенародных выбараў і чаму варыянт з абраннем прэзідэнта на ўсебеларускім народным сходзе рэжым можа скарыстаць пры арганізацыі транзіта ўлады, чытайце ў артыкуле на сайце belsat.eu. Сусветна вядомая пісьменніца, першая беларуская лаўрэатка Нобелеўскай прэміі Святлана Алексеевіч адзначае сёння дзень народзінаў. Белсат далучаецца да шматлікіх віншаванняў на адрас спадарні Святланы, а мае калегі з рэдакцыі сацыяльных медыяў прапаноўваюць вашай увазе невялікі ролик пра жыццёвы і творчы шлях выбітнай аўтаркі. Просто делаю то, что я должна делать как честный человек.
дописываю свою историю коммунистической идеи, которая только сейчас терпит поражение у нас, только сейчас падает империя. Но я все-таки думаю, что я напишу свои книги о любви. Путін здзівіўся адсутнасцю ў Беларусі бульбы, а ў БДУ на досцы гонару з'явіўся партрэт Мікалая Лукашэнкі. Гэтыя і іншыя навіны абмяркуюць у новым выданні сатырычнага шоу «Хайтак ТВ». Цалкам праграму вы знойдзеце на нашым YouTube-канале «Белсат Лайф», а зараз невялікі кавалак пра тое, як Уладзіміра Караніка звольнілі з ураду праз 2 месяцы пасля прызначэння. Ён ж, калі развітваўся, ён назваў сябе и своих коллегов государевыми людьми. Мы же государевы люди. Я думал, что есть homo sapiens, человек разумный, а есть человек государев. Так это будет homo... Не ведаю, как это не перекладается. Homo цариус. Да. Это вид человека, который ходит на полсогнутых. Ну, проще все время заискиваешь. Потеет. Да. Глазки бегают. Что-то мне где-то было... И смотрит вниз, чтобы хозяину в глаза не смотреть. Да. И за место стремается свое. Да. Вот такие. И как морзолюк трясет головой на всякий случай. Да. На гэтым ставім кропку. Для вас працаваў Вітаўт Сіўчык. Зычу добрага вечара.